Рэгіянальныя навукова-даследчыя інстытуты Беларусі і Расіі атрымалі прэстыжную прэмію Расійскай акадэміі навук і Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, якая прысуджаецца адзін раз у 3 гады. Для чалавека, недасведчанага ў фізіцы і механіцы, назва прадстаўленай працы гучыць даволі складана. Функцыянальныя матэрыялы, мезамеханічны аналіз, таксанамічны прагноз, камп'ютарны дызайн структуры і перспектывы стварэння разумных матэрыялаў. У рэальнасці гэта праграма, якая дазваляе загадзя разлічваць уласцівасці новых палімерных матэрыялаў, сфера прымянення якіх ад медыцыны да горнадабываючых галіны. Сярод тых, хто атрымаў прэстыжную прэмію з беларускага боку, жэн-карэспандэнт Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, прафесар Юрый Пліскачэўскі, загадчык лабараторы Інстытута механікі металапалімерных сістэм Сергей Шылько і прафесар Віктор Гальдаде. Сярод партнёраў – навукоўцы сібірскага аддзялення Расійскай акадэміі навук. Работа ідзёт у нас также одновременно в Томске и в Гомеле. Томские партнёры создают композиции, которые были разработаны, состав которых был спроектирован методами компьютерного моделирования здесь, в нашем институте механики металлополимерных систем. Затем мы вместе рассматриваем эти результаты, анализируем и идем в направлении усовершенствования этих материалов.